У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Суди мяне, Божа, і рассуди мою справу з народом безбожным. Ад людей крывадушных і несправедливых збаў мяне, бо Ты, Бог мой, моя оборона. Дорогие, вітаем кожнага з вас на гэтай нядзельнай святой імшы. Вітаем усіх, хто лучыцца з намі праз онлайн-трансляцыю, хто будзе перажываць духоўна з намі гэтае бесцэннае спатканне з Христом, гэтую Эўхарыстыю. Дорогие, перажываем 5-ю нядзелю Великага посту. Напэўна, ўжо заўважылі, што сённяшняга дня завешаны крыжы і абразы тканінай фіялетавага колеру ва ўсім свеце, ва ўсіх касцёлах. Дарагія, гэты сімвал нагадвае нам, што засталося зусім няшмат. Засталося некалькі дзён да перажывання найвялікшай падзеі ў нашым жыцці. Дарагія, сёння найбольш спрыяльны момант, каб засяродзіцца на тым, што з'яўляецца найважнейшым у нашым жыцці. І менавіта ў гэты момант варта задаць сабе пытанне: куды я імкнуся, якія мэты ў жыцці я стаўлю перад сабою? Ці гэты перыяд, які я перажываю, ці ён адрозніваецца ад звычайнага? Ці магу я паглядзець на сваё жыццё, на свае адносіны з Богам з адлегласці? Ці зрабіў я ўсё магчымае, каб аднавіць мою сувязь з Богам, каб паяднацца з блізкімі, каб палюбіць усім сваім сэрцам Бога, усіх сваіх родных, тых, хто найбольш патрабуе нашай малітвы, нашай любові, нашай добразычлівасці. Дарагія, сёння вітаем асаблівым чынам у нашай парафіі ксяндза Паўла, які з'яўляецца пробашчам парафіі ў Альшанцы, парафіі з паслання Святога Духа. Ксяндз Павел з намі сёння на працягу ўсяго дня лучыцца ў малітве, дзеліцца з намі разважаннем над Божым Словам, таксама распавядае пра сваю парафію. І, дарагія, захочу сёння кожнага з вас ахінуць яго, вось гэтую справу будавання касцёла сваёй малітвай, бо сапраўды гэты высілак, які ён робіць разам са сваімі парафіянамі, з'яўляецца безмежна важным, бо гэта з'яўляецца духоўным падмуркам нашага будучага пакалення, нашых дзяцей, унукаў, нашай будучыні. На працягу гэтай святой Эўхарыстыі я прагну даверыць Божай міласэрнасці душы памерлых Браніслава, Мальвіны, Канстанціна, усіх памерлых сям'і Галавенка, Лапешка, таксама памерлых Яна, Тэафілію, Уладзіслава, Алену, усіх памерлых сям'і Вінцукевіч, Максімчык, Якшук, Фабішэўскіх, просячы, каб добры міласэрны Бог адкрыў для іх брамы свайго валадарства. А на пачатку гэтай святой імшы перапросім Бога за нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над намі.
Пане, змилуйся над нами. Молимся. Просим Тебя, Пане наш Боже, да поможи нам жить у той любови, якой полюбил нас Твой Сын Иисус Христос, отдавший себе за нас на смерть крыжовую, як и с Тобой живей володарить суедности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Амен. Читання книги пророка Єремії. «Вось надыходзяць дні, кажа Пан, калі устанаўлю з домом Ізраіля і з домом Юда новы запавет, не паводле запавету, які я устанавіў з іх продкамі ў дзень, калі я ўзяў іх за руку, каб вывесці з зямлі егіпецкай. Той запавет мой парушылі, хоць я быў іх валадаром, кажа Пан. Але вось запавет, які устанаўлю з домом Ізраіля пасля гэтых дзён, кажа Пан. Укладу закон мой унутро іхняе і напішу яго на іхніх сэрцах, і буду ім Богам, а яны будуць маім народам. І больш не будуць вучыць яны бліжняга свайго ці брата, кажучы: пазнайце Пана, бо ўсе ад найменшага да найбольшага з іх пазнаюць мяне, кажа Пан, таму што дарую ім правіны і грахоў іхніх больш не буду ўспамінаць». Гэта Слова Божае. Чистое сердце створил во мне, Боже. Чистое серце створив во мне, Боже. Змилуйся надо мною, Боже, великой милости Твоей, и в полноте милосердности Твоей знищи мое беззаконие. Обмыть целком меня от провинов моих, и очисти меня от греху моего. Чистое серце створив во мне, Боже. Чистое сердце створил во мне, Боже, и обновил во мне тривалый дух. Не откинь меня от своего обличия, и не позбавь меня Духа Твоего Святого. Чистое серце створив во мне, Боже. Верни мне радость избавления Твоего, и умацуй меня Духом прихильным. Навучи меня правильных шляхам Твоим, и безбожники да Тебе вернутся. Чистое серце створив во мне, Боже. Читання послання до Габрэяў. Христос у дні цела свайго з моцным голасам і са слязьмі ўзнёс малітвы і просьбы да таго, хто мог уратаваць яго ад смерці, і быў выслуханы за сваю пакорлівасць. Хоць быў сынам, навучыўся паслухмянасці праз тое, што выцерпеў, і, будучы дасканалым, стаў для ўсіх, хто яму паслухмяны, прычынаю вечнага збаўлення. І Богам быў абвешчаны першасвятаром на ўзор Мельхізедека. Гэта Слова Божае. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие.
Божае. Калі хто служыць мне, няхай ідзе маім шляхам, кажа пан. Ідзе я, там будзе і мой слуга. Хвала Табе, Слово Божае. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У той час былі некаторыя грэкі сярод тых, хто прыйшоў пакланіцца Богу на свята. Яны падышлі да Філіпа, які быў з Бетсайды Галілейскай, і прасілі яго, кажучы: «Пане, мы хочам бачыць Езуса». Філіп пайшоў і сказаў пра гэта Андрэю. І пайшлі Андрэй з Філіпам і расказалі Езусу. А Езус сказаў ім у адказ: «Настала гадзіна уславіцца Сыну Чалавечаму. Сапраўды, сапраўды кажу вам, калі пшанічнае зерне, упаўшы ў землю, не памрэ, то застанецца адно, а калі памрэ, то прынясе багаты плён. Хто любіць жыццё сваё, загубіць яго. А той, хто ненавідзіць жыццё сваё на гэтым свеце, захавае яго для вечнага жыцця. Калі хто служыць мне, няхай ідзе маім шляхам. Ідзе я, там будзе і слуга мой. І хто мне служыць, таго ўшануе Айцец мой. Цяпер усхвалявана душа моя. І што мне сказаць? Ойча, захавай мяне ад гэтай гадзіны. Але ж дзеля гэтай гадзіны я і прыйшоў. Ойча, услаў імя сваё. І пачуўся з неба голас: уславіў і услаўлю зноў. Народ, які стаяў і чуў гэта, казаў: гэта гром. Іншыя ж казалі: анёл гаварыў з ім. А Езус адказаў, кажучы: не дзеля мяне быў гэты голас, але дзеля вас. Цяпер адбываецца суд над гэтым светам. Цяпер князь гэтага свету будзе выкінуты вон, і я, калі буду ўзняты над зямлёю, усіх прыцягну да сябе. Казаў жа ён гэта, прадказваючы, якою смерцю меўся памерці. Гэта слова Пана. Дарагія браты і сёстры, якія знаходзіцеся тут і ў гэтай нашай прыгожай катэдральнай святыні, таксама браты і сёстры, якія злучаюцца з намі праз тэлебачанне. Усе мы адна сям'я, і ўсе мы сёння прыходзім да Езуса разам з апосталамі і кажам: я хачу убачыць Езуса. Гэта вельмі вялікае заданне. Асабліва цяпер, калі мы перажываем вялікі пост, кожны з нас бачыць Езуса. Або можа убачыць Езуса на крыжы, Езуса таго, які ахвяруе за нас сваё жыццё, таксама Езуса Еўхарыстычнага, які прыходзіць да нас. І час вялікага посту дае нам такую магчымасць. Я прапаную вам праз некалькі гэтых хвілін яшчэ раз засяродзіцца, задумацца над тым, якое месца у маім простым чалавечым жыцці займае Езус. Я заўсёды, кожны з нас заўсёды гаворыць: я веруючы чалавек, я веру ў Бога. Якая мая вера? Ці гэта тая вера, якая зробіць з мяне шчаслівага чалавеку? Калі я астатні раз усміхаўся? Калі вы усміхаліся? Памятаеце? Вельмі добра. Калі я астатні раз быў шчаслівы? Калі ў мяне былі добрыя думкі? Калі я адчуваў, што Пан Езус блізка мяне, што Ён мяне любіць, Ён заўсёды мяне любіць. І паглядзіце, мае дарагія, гэты час вялікага посту – гэта не толькі час задумы, рэфлексіі, малітвы, цішыні. Гэта важна, але перш за ўсё гэта досвед любові Пана Езуса.
калі я убачу Езуса, убачыць, не паглядзець, не абсарваваць, а убачыць на гэтым алтары, тады Езус будзе ў маім жыцці. Няхай кожны з вас прыгадае папяльцовую сераду, калі святар падыходзіў да кожнага з нас з попелам і гаварыў: навяртайцеся і верце ў Евангелле. Мы тады у сэрцы, у галаве мелі, напэўна, вельмі многа розных думак, а якое я зраблю пастанаўленне, а як я гэты час перажаву. Вельмі многа ўжо пастоў за намі. І думаю, а можа гэта той час, калі штосьці зменіцца ў маім жыцці. І якія мы, няхай кожны з нас, можа, цяпер прыгадае свае пастановы ў сэрцы, якімі яны былі, што мы выбіраем. Часцей можна пачуць, як людзі кажуць: я не буду падчас посту есць што? Што не будзем есць? Мяса. Мяса мы ўжо і так мала яму, правда? Дзеці кажуць: я не буду есць цукерак, альбо я не буду глядзець тэлебачанне, я буду менш сядзець, моладзь кажа, у інтэрнэце. А дзе ўсім у гэтым Езус? Ён найважнейшы. Толькі я не буду есці, я не буду глядзець, я не буду яшчэ штосьці рабіць. Мае дарагія, але ці ў гэтых пастановах я убачу Езуса? Хтосьці сказаў калісьці, што недастаткова перажыць вялікі пост, трэба перажыць яго мудра. Што гэта значыць? Трэба перажыць яго мудра разам з Езусам, які нам дапаможа адмовіцца не ад мяса. Добра было бы, каб мы 40 дзён не паелі мяса і ўсе былі бы святымі, правда? Кожны з нас быў бы святы тут. 40 дзён не паглядзеў тэлебачанне, тэлевізор — святы, не быў у інтэрнэце — святы. А гэта не так латва. Вельмі трудная справа. І перш за ўсё трэба адмовіцца ад зла, ад сатаны, ад таго, што мы называем грэх. А гэта вельмі трудная справа. Хтосьці з айцоў пустыні калісьці такім запрапанаваў наступныя спосабы. Ад чаго трэба адмовіцца? Паслухайце. Адмовіцца ад гневу і ненавісці. Штодзённа давай сваім блізкім дадатковую порцыю любові. Паглядзіце, як гэта сёння вельмі важна. Даць камусьці сваю любовь. Пан Езус, які нас любіць, дае нам гэтую любоў. Мы даем сваім дзеткам, блізкім, знаёмым, але гэта ўсё вельмі латва. Даць любоў таму, хто яе патрабуе. Далей кажуць яны, адмовіцца ад асуджэння інных. Перш чым кагосьці асудзіць, прыгадай, як Езус ставіцца да тваіх падзеянняў. Зноў вельмі проста кагосьці асудзіць. Вельмі проста штосьці сказаць на чалавека. Часамі наш язык не такі кароткі. А паспрабуйма прыгадаць, а каго Езус асудзіў? Езус пакорна узяў крыж, каб выканалася воля Бога Айца, і ідзе на гэтую гару, бо нас любіць. Бо хоча, каб кожны з нас адчуў сябе шчаслівым. Каб мы, выходзячы з гэтай святыні, былі трохі іншымі. Мелі аптымізм, мелі веру, мелі надзею на тое, што ўсё будзе добра ў нашым жыцці, нават у такіх складаных часах. І калі, напрыклад, прыйдзе вялікі дзень з радасцю,
сказаць, што Пан Езус воскрос. Адмовіцца ад нараканняў. Калі табе захочацца паскардзіцца, заплюшчы вочы, прыгадай сабе маленькія радасцямі, якімі адорвае цябе Езус. Вельмі просты спосаб. Закрыйце вочы цяпер, паспрабуйце. Паспрабуйце адчуць тое, што Езус вам сёння дасць. Дасць падчас гэтай Еўхарыстыі. І тады, можа, менш будзем сёння наракаць, праўда? Можа зрабіць такі дзень, калі не будзем наракаць. Адмовіцца ад пачуцця жалю да іншых і ад горычы. Трэба працаваць над прабачэннем тых, хто цябе зраніў. Пан Езус нам усё прабачыў. Пан Езус усё нам дараваў. Кожны раз, калі мы пойдзем да споведзі, ён заўсёды зноў нам скажа: «Я табе прабачаю, будзь блізка мяне». І паглядзіце, чаго бы чалавек не зрабіў бы ў сваім жыцці, Езус знову скажа нам: «Я цябе люблю, ты для мяне вельмі важны». І такіх духоўных практыкаванняў у нашым жыцці можа быць многа. Як на пачатку ксёндз прыгадаў, што сёння нашы крыжы закрытыя. Можна паглядзець таксама на гэты крыж і паспрабаваць уявіць сабе або прыпомніць аблічча Пана Езуса. Ці я памятаю, які Езус на крыжы? Хоць я яго цяпер не бачу. Калі я памятаю, тады ён у маім сэрцы. Калі гэта мне цяжка зрабіць, трэба пайсці да споведзі, каб і ў сэрцы было ўсё добра. І гэты крыж, а асабліва Езус на гэтым крыжы, вядзе нас на Галготу, там, дзе аддае сваё жыццё, каб вера кожнага з нас была моцная. Я думаю, што кожны з вас быў у гасцях. Былі ў гасцях, ходзіце ў госці? Цяпер, можа, троху мней, не? І ў некаторыя госці робяць так званы шведскі стол. Ведаеце, што гэта такое? Не? Шведскі стол, калі чалавек сам выбіраеш ежу сабе, бере талерку і выбіраеш. Найчасцей так многа можна выбраць, што не ўсё можна з'есць. І паглядзіце, калі мы ў касцеле будзем выбіраць толькі тое, што нам падабаецца, тады гэта вера не будзе моцнай. Падабаецца першае, другое прыказанне, добра. Трэцяе, чацвёртае, не трэба. Пост гэта вельмі цяжка, лепей пальмовую нядзелю альбо Божае нараджэнне. Мы добра ведаем, што чалавек памыляецца, робіць вельмі многа розных памылкаў у сваім выбары. І Пан Езус дае нам усё. Бяры, паспрабуй. Вазьмі мяне, як малое дзіцятка, народжанае ў стаенцы, але і вазьмі мяне, які ўмірае за цябе на крыжы. Вазьмі мяне, які тут на гэтым алтары прыходжу да цябе, у тваё жыццё, у тваё сэрца. І, мае дарагія, мы сёння маем такую магчымасць. Магчымасць узяць Езуса у сваё жыццё, запрасіць. Але трэба яго убачыць. Так як сённяшнія апосталы, убачыць Езуса. Калі вы падчас Еўхарыстыі убачыце Езуса, тады гэта жыццё можна пражыць мудра. Тады можна гэта жыццё не змарнаваць. Тады можна адчуць сябе разам з Богам шчаслівым. Я вам гэтага жадаю. Жадаю кожнаму з вас, каб вы часцей былі шчаслівымі з Богам,
каб гэты досвед Бога быў у вашым жыцці. Не толькі тое, што мы сядзім, можа, кожны нават мае сваё месца ўжо ў касцеле, можа, хтосьці ўжо мае звычкі свае да малітвы, але кожны павінен мець Езуса ў сваім сэрцы. Няхай гэтыя 2 тыдні, якія засталіся нам да вялікага дня, няхай нам, можа, дапамогуць перажыць асаблівым чынам гэты момант. Можа, камусьці варта пайсці да споведзі, можа, камусьці варта адмовіцца ад розных важных справаў, можа, проста варта адчыніць сваё сэрца на таго, хто любіць, на таго, хто аддае сваё жыццё. Няхай у нашым жыцці так і будзе. Я жадаю кожнаму з вас, усім тым, таксама, хто праз тэлебачанне злучаецца разам з намі ў малітве. Таксама напрыканцы хацеў бы падзякаваць вам за вашыя малітвы. Я ўжо тут не першы раз, але таксама хацеў бы папрасіць дапамогі. Ужо 3 гады мы будуем касцёл у мікрараёне Альшанка. Кожны ведае, напэўна, дзе гэты мікрараён. І хацелася, каб гэты касцёл там паўстаў. Часы вельмі трудныя, цяжкія, а людзей там вельмі многа. Прыгадаю вам, што у тыдні на працягу 1 тыгодня на лекцыі рэлігіі да нас прыходзіць 600 дзяцей. 400 дзяцей да першай камуніі толькі. Вельмі многа. Дзеткі вельмі хочуць, каб там быў таксама касцёл, яны моляцца, мы ўжо робім муры касцёла. Калі можаце, дапамажыце. Пасля імшы парафіяне будуць стаяць пры выхадзе з касцёла са скарбонкай. Можа, гэта будзе ваша такая постная дапамога, а таксама будзеце памятаць пра тое, што вы пабудавалі касцёл там, так як калісьці тут, у цэнтры, нашу прыгожую катэдру пабудавалі, так і вы. А Пан Бог, напэўна, будзе аддзячыцца нам 1000 разоў. Амен. Верую у адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і у адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Верую Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Верую адзіны, святы, каталіцкі, апостальскі касцёл. Вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Дзякуючы Пану Богу, які праз святы хрост адрадзіў нас і паклікаў да вечнага жыцця, узнясём нашы супольныя малітвы і просьбы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у Богу чэрпалі сілы і заўсёды адстойвалі справядлівасць і праўду. Цябе просім.
Молімся за людзей, якія адышлі ад касцёла, каб яны не трапілі ў сеці злога духа і атрымалі ласку на вяртанне. Цябе просім. Молімся за народы свету, асабліва за нашу краіну, каб на шляху да лепшай будучыні не трапілі ў сеці злога духа і атрымалі ласку на вяртанне. Цябе просім. Молімся за те, якія ў бліжэйшы час прымуць сакрамент святога хросту, каб на працягу ўсяго жыцця заставаліся вернымі Христу і Касцёлу. Цябе просім. Ахінаем сваёй асаблівай малітвай усіх людзей хворых, церпячых. Молімся за лекара, усіх тых, хто робіць усё магчымае, каб спыніць распаўсюджванне пандэміі. Няхай Бог усемагутны будзе для іх падмуркаў, крыніцай сіл, цярплівасці, ахвярнасці ў гэтай нязвыклай важным служэнні, якое яны нясуць людзям і свету. Цябе просім. Молімся за ксяндза Павла, за ягоную парафію на Альшанцы, просячы, каб добры Бог адарыў іх сваёй бясконцай любоўю, дабрынёй, каб суправаджаў іх у гэтай нязвыклай важнай місіі, якую Бог усклаў на кожнага з іх. Цябе просім. Молімся за ўсіх нашых памерлых, асаблівым чынам за памерлых Браніслава, Мальвіну, Канстанціна, усіх памерлых сям'і Галавенка, Лапешка, таксама за памерлых Яна, Тэафілію, Уладзіслава, Алену, усіх памерлых сям'і Вінцукевіч, Максімчык, Якшук, Фабішэўскіх. Таксама даручаем Божай міласэрнасці памерлых Міхаіла, Станіславу, усіх памерлых сям'і Ясюкаіць, таксама Вінцэнта, Софію і памерлых сям'і Каліноўскіх, просячы, каб добры міласэрны Бог адарыў іх радасцю свайго валадарства. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы ахвотна слухалі Слова Божие і трывалі ў малітве. Цябе просім. Усемагутны Боже, Ты даў нам жыццё і няспынна спасылаеш нам Твае ласкі. Учыні просім, каб мы з удзячнасцю прымалі Твае дары і дзяліліся імі з бліжнімі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. С неба нам посланы, ласки граница, цена збавлення, Ти правина влечиш рани, о кров святая, у келиху укрита, каб наши души Ты собой поила, грешным границам милости открыта, каб все провины смыла. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Няхай прыне ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу імя Своего, а таксама на карысць нам и усяму Касцёлу Святому. Выслухай нас, Усемогутный Боже, и силою гэтай ахвяры очисти Твоих верных, яких привел до познания христианской веры, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим гору серце, возносим их до Пана.
Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавена. Каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён, як сапраўдны чалавек, аплакаў свайго сябра Лазара, а як Бог і валадар жыцця, уваскрасіў яго з магілы. Ён выяўляе міласэрнасць да ўсіх людзей і праз велікодныя сакраменты вядзе нас да новага жыцця. Праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутны, небо і земля, полныя хвалы Твоей. Гасанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Гасанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таемніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису,
вызнаем Твое воскресенье и чекаем Твоего престя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по усім свете. Удосконали его у любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Александром, біскупом Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які паснули у надії на воскрешення. Про Бронислава, Мальвину, Константина, Яна, Теофилию, Владислава, Алену, Михаила, Станиславу, Вінцента, Софью. І про всіх, хто у Твоїй ласці одійшов з гэтага свету, і дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, Ее обранником, со святыми апостолами и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи наши и заховал нас от злого. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыся збаўцы нашего Иисуса Христа. Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважая на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем.
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Каб ты увайшов до меня, скажи только слово. Єсу Боже милосердный, в добрині своей несмірний, зійшов на землю ти з неба і утаївся у кришенці хліба. Праз людей був затриманий і на суд, як злодій гнаний, винувачений фальшиво, суджений